За высокай гарой, за глубокім возерам, за багністым балотам схаваўся ад людзей чароўны лес. Гаспадарыць там звяры ды птушкі, а чалавека баяцца, бо шмат шкоды і гора ён можа прынесці. Але пугач Купа згадзіўся паказаць вам чароўны лес, бо ведае, што вы пасябруеце з ляснымі жыхарамі, будзеце дапамагаць ім і ахоўваць. У кожным падарожжы вас чакаюць сустрэчы з новымі казачнымі персанажамі. Разам з імі вы будзеце спасцігаць каштоўнасці сяброўства, узаемадапамогі, дабрыні і міласэрнасці. Запрашаем вас у дзівосныя вандроўкі разам з кнігай Кацярыны Хадасевіч-Лесавой «Падарожжы ў чароўны лес».